Чаму я перахажу на YouTube? Джоі Кантіно – гэта блогер амерыканскі, які робіць праўкраінскі кантэнт, зрабіў на YouTube відео разбор, чаму, напэўна, TikTok памрэ праз месяц. І тут такая праблема. Ёсць расійскія ботафермы, якія сядзяць у асноўным у Афрыцы, як ён лічыць па яго даным. І там яны робляць работу ў двух напрамках. Яны зніжаюць папулярнасць відэа, якія выступаюць супраць РССеі, і падымаюць папулярнасць відэа, якія адпавядаюць наратывам РССеі. Напрыклад, калі Джоі выкладае відэа пра Украіну, пра навіны, пра тое, што ён падтрымлівае Украіну, ён адразу бачыць, што ў яго няма ніякіх пераглядаў, таму што гэтыя боты ідуць і ставяць not interested, мне не цікава, альбо пішуць скаргу, што ў гэтым відэа ёсць нянавісць, ёсць расізм, ёсць якіясь там словы пра піў-піў і розныя словы, якія не падабаюцца TikTok. І ўлада США намагалася зрабіць з гэтым штосьці, але TikTok – гэта кітайская кантора, і нічога зрабіць не можна. Не можна проста заблакіраваць гэтыя фермы, яны будуць змяняць VPN, і вы самі знаеце, што там аперацыя мяккія і хакеры вельмі добрыя ў нашых прекрасных суседзяў. І такім чынам было прынята рашэнне проста прыбіць TikTok на тэрыторыі США. Была апеляцыя, апеляцыю гэта не падтрымалася, і вось праз месяц плюс ніхто не знае, што будзе. Магчыма, мы проста адкроем апку, і яе не будзе, альбо не будзе на нашых тэлефонах, альбо яна не будзе адкрывацца. Гэта ўжо было не з адной прылады, і таму пераходзьце на іншыя сацыяльныя сеткі і не кладзіце ўсе яйкі ў адну карзіначку. Вось, я не знаю, які ў мяне пачуцці, вельмі ўсё странна, але такое жыцця. Хтосьці з вас думаў, што Украіна будзе жыць у бункерах пад ракетамі. Я не. Але такі час у нас, змагаемся, працуем і не падаем духам. Жыве Беларусь, слава Украіне!